Так атрымліваецца, што вершы таго ці іншага паэта звычайна фіксуюцца ў нас у свядомасці, у памяці раз і назаўжды. І потым мы вяртаемся ўжо да старага прачытання. Мы перачытваем верш з тым жа самым пачуццём, з якім звярталіся да яго калісьці. Але так часам бывае, што мы заўважаем іншыя значэнні, якія ледзь не цалкам пераварочваюць успрыманне твора. Пра некалькі такіх момантаў мне б хацелася распавесці. Адным з самых знакамітых вершаў Максіма Богдановича з'яўляецца наступны твор. Я хацеў бы спаткацца з вамі на вуліцы, ціхую сінюю ноч, і сказаць: бачыце гэтыя буйныя зоркі, ясныя зоркі Геркулеса, да іх ляціць наша сонца, і нясецца за сонцам зямля. Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі сярод нябёс. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы разам ляцім да зор. Усе выдатна памятаюць гэтыя радкі, але не ўсе ведаюць, што першапачатковы выгляд яго быў крышачку іншы. За апошнімі радкамі ішлі наступныя словы. Так казаў бы я, і тонкае жала жальбы укалола бы душу. Уцішай гэты боль, моя мілая думка, што нам з вамі адна дарога, не толькі дарога дваранская і стралецкая, але і да тых прекрасных зор. Як вы бачыце, верш фантастычным чынам ператвараецца з агульнага чалавечага у рамантычны верш пра каханне. Усе мы яшчэ з часоў навучання ў школе памятаем верш Максіма Богдановича «Слуцкія ткачыхі». Першая яго страфа гучыць наступным чынам. Ад родных ніў, ад роднай хаты, у панскі двор дзеля красы, яны бяздольныя ўзяты ткаць залатыя паясы. Так напісана ў кірылічным варыянце гэтага твора. Але калі мы звернемся да варыянта, набранага лацінкай, то пабачым дзіўнае пераўтварэнне. Зменена толькі адна літара, але наколькі яна змяняе сэнс. Ад родных ніў, ад роднай хаты, у панскі двор дзеля красы, яны бяздомныя узяты ткаць залатыя паясы. І раптам паны-прыгнятальнікі ператвараюцца злодзеяў у людзей, якія пякуюцца мілымі дзяўчатамі, якім, на жаль, няма дзе жыць і пра іх няма каму апекавацца. Зараз на паэтычных вечарынах можна пачуць, як той ці іншы аўтар абвяшчае пра прэм'еру свайго новага верша. Як адбываліся прэм'еры вершаў Максіма Богдановича, мы амаль не ведаем. Але адзін такі выпадак збярогся ва ўспамінах. І гэта была прэм'ера верша «Пагоня». Яна адбылася на вуліцы Захараўская, там, дзе збіралася мінская інтэлігенцыя, так званы клуб «Беларуская хатка». Збіраліся звычайна па суботах, і вось у адну з такіх субот узрушаны Аркадзь Смоліч чытае сабраўшымся. Толькі ў сэрцы трывожным пачую, за краіну радзімую жах, вспомню вострую браму святую і ваякаў на грозных канях. Белой пене проносятся кони, рвутся, мкнутся и тяжко хрипять стародавней литовской погони, не разбить, не спыніць, не стрымаць. Верш вельмі моцна ўразіў усіх, хто тады слухаў Аркадзя Смоліча. І все пачалі пытацца, хто аўтар, аўтара, бо ведалі, што Смоліч не з'яўляецца аўтарам гэтага верша. І тады ён сказаў, што аўтар прысутнічае тут, і указаў на Максіма Богдановича, які звычайна на такіх пасядзелках крышачку ў баку ад усіх астатніх знаходзіўся. Усе кінуліся з віншаваннямі, прасілі аўтара пачытаць уласны твор, але Максім быў вельмі слабы, каб выканаць іх просьбу. Архівы Максіма Богдановича, на жаль, да нашага часу не зберагліся. Але тыя, хто бачыў іх яшчэ ў 20-е гады, сцвярджаюць, што побач з рукапісам верша «Пагоня»
была невялічкая прыпіска, якая сведчыла пра тое, што Максім Богданович быў у Вільні і натхняўся менавіта той пагоняй, якая была выяўлена на вострай браме.